Вітанкі ўсім, сяджу Ксай, менавіта онлайн, і з намі на сувязі сёння Кацярына Хоцапфель-Варажун, спадзяюся, што я правільна вымавіў. Вось, і мы сёння вырашылі паразмаўляць на такую даволі цікавую тэму наконт беларускай мовы, вось, і мы не рыхтаваліся амаль, то есть мы, таму гэта будзе цалкам экспромт, і тым цікавей, вось, таму з вас падабайка за тое, што мы такія смелыя, і пашэрыць каму-небудзь, як вам здаецца, будзе цікавым. Вось, Кацярына, дзякую табе, што ты далучылася да нас. Мне вельмі важна і крута, што ў нас ёсць такія класныя падпісанты, і не толькі падпісанты, а і валантэры, і гатовыя ўкладацца і часам, і рэсурсамі ў тое, каб развіваць беларускае. І я ведаю, мы з табой размаўлялі на такую сумежную тэму, што ты казала пра тое, што ствараецца вось нейкае іншае я. Это я калісьці прыйшоў да такой высновы некалькі гадоў назад, але гэта было больш такім, ведаеш, нахрапам я такім узяў, такі выраз сказаў. А вось ты якраз такі сказала гэта больш не нахрапам, а больш, можа, нават рацыянальна і практычна. І вось ці ёсць у цябе нейкі досвід і са свайго жыцця, вось, што ты адчувала, што ты становішся крыху іншай з-за таго, што ты пачала размаўляць па-беларуску. Мне было б цікава, я думаю, не толькі мне дазнацца, як змяняецца чалавек і як гэта у выніку адлюстроўваецца на табе, на ўсіх людзях вакол, што памянялася, як ты сябе адчуваеш і гэта далей. Дякую, зразумела. Усім прывітанні. Вельмі рада, што вы запрасілі. І вельмі рада, што такія нечаканыя пытанні, якія... які варта, канешне, абмяркоўваць. Итак, пытанне наконт майго змянення. Першае, што я адчула, гэта тое, што мяне як беларуску увесь час хавала такое рускамоўнае асяроддзе. Наведаеш, яна не проста рускамоўная. Мы сэнс у тым, што мы рускую ці расейскую, я не ведаю, як лепш называць, некаторыя кажуць расейская, некаторыя кажуць руская, ну, каб зразумелі, буду казаць расейская, руская. Мы яе не вывучаем як замежную мову. Вось яшчэ прычына. Мы яе вывучаем як расейцы, як сваю родную, як мову сваёй нацыі, якая утварае дзяржаву. То бок у нас атрымліваецца на тэрыторыі Беларусі, у нас не проста дзве мовы, а дзякуючы двум вось гэтым дзвюм мовам у нас як бы дзве дзяржавы утвараецца. Вось, і яна у тым ліку утварае ўнутры, ну такое, гэта ж крыху шызафрэнічнае адчуванне. То бок ты ментальна ты адчуваеш, што ты належыш расійскай прасторы, расійскай культуры, яе мове, як бы частка іх, ты прадстаўнік іх культуры, але пры гэтым ты фізічна знаходзіся ў Беларусі, твае продкі беларусы, твае продкі размаўлялі па-беларуску, і толькі твае бацькі знаходзіліся на такім, ведаеш, як бы мост, які злучаў цябе з беларускім, і пераходзе ў расейскае. І вось ты ўжо на тым баку дзе расейская. І, канешне, гэта, ну, адчуваецца такое, так а хто ж я тады? Калі фізічна я вось тут, на тэрыторыі Беларусі, я беларус, але ментальна я вось увесь у расейскай культуры. І гэта дзесьці ўнутры, відаць, яно мяне проста тачыла. І вось пераезд у Аўстрыю, я гэта вельмі моцна адчула. Я вось колькі ўжо чацвёрты год жыву ў Аўстрыі, ў Вене. І вось адчуванне, калі ты знаходзішся тут, ужо разумееш, што гэта не, ведаеш, такое часовае, калі ты прыехаў сюды на канікулу, там, ну, у вакацыі, а гэта ўжо такая, скажам так, больш-менш пастаяннае твоё месца жыхарства, прыначы на нейкі час. І ты шукаеш як бы сваіх. Вось хто размаўляе па-руску. То бок усе, хто размаўляе па-расейску, па-руску, ты ўспрымаеш як свае. І калі ты сутыкаешся з імі, таму што для цябе свае, то ўсе, хто кажа па-руску. Бок ты не можаш як бы іх аддзяліць, вось гэта беларусы, вось гэта украінцы, вось гэта там расейцы, напрыклад, там ці гэта з Казахстана. Не, яны ўсе рэальна вось як адзіны народ рускі. І калі я сутыкнулася з гэтым, ведаеш, такое не зусім прыемнае ўражанне ад, скажам так, расейцаў. І
плюс да таго здарыўся я, ну, як табе сказаць, для мяне я радая, што гэта здарылася, што я гэта пабачыла і што я пачала задаваць сама сабе пытанні. Гэта здарыўся дзень волі 2017 год. Я проста пабачыла ўсё тое, што адбывалася летась у такім міні-фармаце. Абсолютно міні-міні. Mm-hmm. Але тады мне ўжо стала ўсё зразумела. І вось гэты этап трансфармацыі, то бок, калі ты вяртаешся з аднаго берага, праходзіш вось гэта некі мост, ўжо сам, і вяртаешся да беларускага, і ты просто пачынаеш разумець, што больш размаўляць па-расейску, мне, ну, ведаеш, не тое, што права няма, у мяне жадання няма. Я хачу спазнаць сваю культуру на нова, я хачу даведацца пра сваю мову, я хачу чуць яе, я хачу думаць на ёй. Это было маё такое вельмі моцнае жаданне. І настолькі моцнае, што я існы перавяла з расейскай мовы, які 5 гадоў быў на цалкам расейскай мове, на беларускую. І гэта ў мяне атрымалася літаральна за паўгады. За паўгода. Вось. Так вось, што самае яскравае адбылося? Я адчула, што я цэнтр, што я больш не перыферія. Я, што не Масква цэнтр, вакол яго ўсё круціцца, а я цэнтр, Беларусь цэнтр, я ў цэнтры гэтага цэнтра, і так. Я ёсць цэнтр. І такі з'явіўся, ведаеш, калі вось браць некімі такімі тэрмінамі, эмоційними, психологічними, я чула такі стрижень внутрі, просто які тримає мене, які не дає мені, ведаєш, ну, як-то, ну, не знікнуть. Ага. Я просто чула, що я частка білоруської культури. Що саме цікаве, у мене з'явилася така, ведаєш, ну, годність, у мені з'явилася повага не тільки до самої себе, а до інших. Тому що я зрозуміла, хто я. І я стала ганарыцца, што я беларуска. Не таму, што ведаеш нешта выбітнае, нешта выключнае зроблена беларусамі. Не, а просто таму, што я беларуска. Таму што за мной просто ўся та культура, ўсе тыя людзі, які стваралі гэтую культуру, які развівалі гэту мову, пашыралі, перадавалі сваім дзецям. І гэта просто настолькі як бы ўлілося ў мяне, я просто зразумела, ось, нарэшце я сабралася. Вось, я цяпер ведаю, хто я, адкуль я, хто мае продкі, якая мая культура. І стала просто лягчэй жыць. Ну, лягчэй жыць эмацыйна, але калі я стала разбірацца, што па-беларуску ж няма, вось гэта быў сюрпрыз. Mm-hmm. Ці заўважылі, ну, акрамя таго, што ты пачала размаўляць па-беларуску, твае родныя, блізкія, калі ты вось переключылася на беларуску, што яны заўважылі вось не адносна мовы, што іншае змянілася ў табе пасля таго, як ты переключылася на беларуску? Ну, па-першае, у мяне як толькі я стала пераходзіць, то бок я прыняла рашэнне, што я буду пераходзіць на беларускую, у мяне матуля адразу перайшла. То бок вось яна від часці то была на беларускай ці на трасянцы ці на рускай, каб паказаць асабліва, ведаеш там у горадзе, трэба ж па-руску, трэба ж па-гарадскому. Вось на вёсцы яна, канешне, пераходзіла на нашу мову. І яна цалкам перайшла на беларуску. Просто настолькі ўсё, я беларуска, я гэта так, я беларуска і размаўляю на чужым мове. Потым далучылася мая сястра. Мой тата, калі пачуў, што я размаўляю па-беларуску, просто настолькі быў... Я нават не чакала такой рэакцыі, настолькі... Ну, я намаць што расплакуся. Ён быў настолькі крануты, ён сам з Гомельшчыны. І для яго гэта было, ну, як ведаеш, як чалавек прызнаў, што ёсць беларус. Што ён хоча заставацца беларусам, і што вось такім чынам ты паважаеш яго, як беларуса. Вось. І што яны заўважылі? Ну, яны заўважылі гэту прынцыповасць і моц. Вось такая моц, якая, ну, і праўда, мне, ведаеш, гэты стрыжань толькі... адчувальны людзям, так? Вельмі, вельмі. То бок ты адчуваеш, што ты моцны, за моцным заўжды ідуць. За моцнага чалавека ўнутры, эмацыйна моцнага, прынцыповага. Ну, яго слухаюць. За ім ідуць, і нават ты не асабліва робіш нейкі, ведаеш, такія высілкі, каб пераканаць чалавека. Так. Просто сваім прыкладам, сваёй нейкай энергетыкай, ну, мне
як я не то што кайфую, мне класна, я ведаеш, у мяне няма такога, о, адчуйце мяне там нейкі дзэн. Не, я просто, ну, я не магу інакш. Я не магу адчуваць сябе рускай, хопіць. Мне ще так сподобалося, я ось часом використовую, мені не подобається казати по-білоруську, ось я там розмовляю по-білоруську, я кажу, я розмовляю на моєю мовою, або нашою мовою. Мені так подобається використовувати моє і наше, я не ведаю, це ніяке має навіть таке магічне значення, що коли ти кажеш, розмовляй по-нашенську, або розмовляй на моєю мовою. Ну, то есть, це ось не класно гучить навіть. Не просто по-білоруську, де воно стоїть ось, у сярод усіх астатніх мов, ангельська, російська, українська, а ти кажеш, я розмовляю моєю мовою. І це вже ну, то есть, родної мови. І це ось, і мені здається, в цьому так само є шмат потенціалу у тим, як використовувати це. Я цілком підтримую, до речі. Мені так подобається, що у тебе, що я просто твій досвід бачу, то, до чого я сам колись прийшов. Я написав навіть колись у Твіттері, що білоруська мова, моя мова родная, это тлумачение рационального внутри самого себе. То, что ты не можешь головой растлумачить, ты потом тлумачишь это, вот это мовой, как раз таки иррациональное, и разумение себе, и предков, и так далее. Вот. Я памятаю слова, которые ты находишь, я, по-моему, уже не раз их використовывал, когда подчинение российское у нас як будет? Подпорядковаться. Подпорядкование. И у гэтым же столько ментальности закладено, что россиец слушается любого, кто выше его чином, неважно, что он робит, что он делает, а белорус слухается того, кто выше его чином, але гэтый человек повинен все ровно быть под парадком, под законом, который мы усталявали. И гэта ж так само проявление ментальности нашей. То же самое там с выйти замуж или жениться на у российской мове, а у нас а жениться з. И это так само ровность. И там где-то шмат, мы с тобой размовляли, коли в приватной размове шмат таких цікавых, и ты потом все это проявляешь, и тут инше, и там инше. И ты так, о, так мне же это на шмат ближе, я не хочу подчиняться, потому что он там не знаю, погоны имеет. Я хочу, как он был под законом, так само, как и я под законом. И мы не нарушаем и межи один одного, и закон, и так далее. И то есть, и белорусам же, мы же такие, у вынику мы не любим нарушать закон, на самом речь. Мы такие послухляны. Ну, я так докладно. Но. Я просто, коли порушаю, мне завжди прилетает после. Так, так. Ну, думаю, такий закон, який справедливый. Понимаешь, такие скажем так, не порушає твої основні свободи, твої основне право, розумієш? Тому що ж, ну, ось, коли брати лукашенковський зараз режим, ну, там це незаконне, скажем так, апошнє особливо, які сприяють розвитку громадства такому здоровому, і воно сприяє на запашванню агресії. У нас реально вельми агресивное громадство, потому что мы не выказываем, не можем выказывать свои думки, абсолютно все. Мы не учимся вести коммуникацию, мы не учимся вот такой поважливой коммуникации, где не треба переходить на обмеркование особы, а ли обмеркование того, что же было сделано. И коли это сделано так, как мы можем выправить зараз? И повага, то бок есть мое право, есть твое право. Как так сделать, как нам жилось с тобой комфортно? И реализовываючи твое и мое право. И у нас этого не учить, нас учить каждый раз молчать, не выказываться. И это вельми страшно, потому что это реально запашивается вельми шмат агрессии. Вынику она может вылиться... Ну, во-первых, у Беларуси она выливается у то, что коли ты не можешь сказать, скажем так, нет, и оборонить тебе перед твоим этим чином, так? То ты просто эту агрессию выливаешь потом на тех, кто меньше, слабейший, ну, и в вынику покутуют просто люди, которые не имеют никакого дочинения, да, никаких твоих проблем. Такое питание только что пришло. Ты же любишь мои такие питания, которые только что пришли. Питание такое. Ты маешь ты какие-нибудь... допоможники, не у лику подручников, а такие некие методы, которые допомогли бы тебе отрымливать осолоду от того, что ты размовляешь по-белоруску.
Так, ну калі правільна зразумела. Просто ведаеш, калі я ўжо 4-ты год, я дайшла да таго, што, ну, то бок я не проста размаўляю, я думаю па-беларуску. Я амаль што нічога не гляджу і не слухаю па-расейску. Нават калі вось у мяне на дойчы здарылася, што я ў Фейсбуку чытаю публікацыю, і яна такая, ну, на гістарычную тэматыку, і яна напісана па-расейску, я разумею, як вось словы, але я не магу ўспрыняць контент. Ну, то бок, абсалютна, пра што контекст, пра што тут конкретно. Мене, ось, здаецца, прачытала сказ, і ён тут же, вось, зумееш, кудысь пізнікае. Я не магу сабраць іх разам сказы. І, ну, тады я зразумела, што калі беларусаў вывести з гэтага расейскай прасторы вывести, яны не змогуць разумець расейчу. Ну, так. Это будзе... Нават так, это сапраўды так. Вось глядзі, у мяне вось я не ведаю, наколькі я адказваю на твае пытанне, калі я не адказваю на вот, ты мне потым можаш пытанне насамрэч такое вельмі хісткае. Я вось думаю пра яго такое не вельмі ўдалы, ну ладна. Я просто хачу расказаць, падзяліцца, таму што цябе ж няма ў Фейсбуку. Гэта моя такая асноўная сацыяльная сетка, дзе я пішу. Даўна, дойчы, вырашыла пагуляцца з мужам у словы. Я кажу, слухаю. Вось ён ведае расейскую мову. Бок ён чытае, ён разумее, ён можа гаварыць на ёй. Я кажу, я буду табе казаць беларускія словы, а ты мне можаш ці па-расейску эквівалент. Бок як ты яго разумееш? Ці па-нямецку, а я буду перакладаць на беларускую адказы, калі я пісала ўжо ў Фейсбуку. З 20 слоў, наколькі я вось памятаю, 10-20, можа крышачку болей, ён адгадаў толькі 3. Толькі таму, што адно слова, яно крышачку падобнае, штосьці было з расійскай, напэўна, нейкі там сэнс. А 2 толькі таму, што ён чуў гэта адна з сынам. Таму што я з сынам размаўляю толькі па-беларуску. І патрабуе ад яго са мной размаўляць толькі па-беларуску. Гэта, у гэтым ёсць сэнс. Калі не патрабаваць, то ну, гэта забываецца, гэта потом такая трасянка атрымліваецца некая ўжо нямецка-беларуская. І, ну, і, вось, і потом ён сказаў, што это вам здаецца, таго, што вы просто вывучаеце дзве мовы адначасова ў школе, што мовы падобныя. Вось калі спыніцца вывучаць расейскую, просто вот рэальна пазбавіцца ад усяго расейскага, такая некрышку утапічная прапанова. Ну, вось, калі я разглядзець, то беларусы не змогуць разумець расейцу, а расейцы не змогуць разумець беларусу. У нас ўжо не атрымаецца зрабіць адзіны народ. Гэта просто немагчыма будзе. Вось. І само вось гэта як бы мысленне па-беларуску, мысленні, вось, мені націскамі тут яшчэ ёсць на чым вучыцца, то ну, я не магу ўжо думаць як расійці. Калі я пераходжу з кімсьці на расійскую мову тут, это вельмі-вельмі рэдка адбываецца, я рэальна напружваюся, я кантралюю, што мне трэба сказаць, таму што без кантролю я ўстаўляю палову беларускіх слоў часам, нават не заўважаючы гэта. І просто ўжо ўсё размоўцы кажу, ну, то бок па-расійску, там, извини, што ты сказала? Так, так. Я кажу, ну вось гэта, а я тут упомню, што я сказала пра сябе. Паўтарае слова і кажа: "Не, вось гэта слова". Я кажу: "Ой, слухай, часам я нават не ведаю ўжо перакладам". То бок калі я размаўляю па-беларуску, просто разумею, што вось у гэтым кантэксце вось сэнс трэба вось такі перадаць гэтымі словамі. І таму, калі мне, напрыклад, некая там кампанія ці навось, напрыклад, якой сустрэчы, ведаеш, выбіраюць там, ну, так як мы тут все говорим па-руску, гэта беларусы, напрыклад, рускамоўныя. Ну, давайте там выберем рускі язык, агульны мову. А я вось разумею, што я вось іх больш-менш яшчэ магу разумець, а сказаць, каб звязаць словы, каб гэта вось так прыгожа, каб лілося, ўжо не атрымліваецца. Ну, я тебе могу сказать, с моего досвіду, я калі пачаў размаўляць па-беларуску, я яшчэ жыў у Клічаве у Беларусі. Я сваім родным сказаў: "Вы як хочаце, а дома я размаўляю па-беларуску". Ну вось так, з вамі, прабачце, вы будзеце несці гэты цяжар. Там з некаторымі сябрамі размаўляю па-беларуску, з некаторымі па-расейскаму, але вось дома ўсё, я размаўляю па-беларуску.
Даволі цікава было. Мае бацькі і браты і сястра размаўляюць на трасянцы, таму мне не было цяжка там з імі размаўляць. А тут ужо, калі ў Нью-Йорку, я ўвесь час дома размаўляў па-расейску. І тут мы з'ездзілі на каляды, у нас тут мы збіраемся, ездзім у Нью-Джерсі, калядуем, там тут амерыканцы ёсць, апранаемся ў казу, ось і ходзім. Я прыехаў і сказаў: «Лёша, выбачай, з гэтага дня я размаўляю па-беларуску». А ён сам расеец, са Смаленску. Я думаю, што будзе шмат праблемаў, таму што ён расеец. То есть ён вельмі шмат ведае пра беларускую культуру, ён быў на шматлікіх беларускіх там падзеях, там і сам удзельнічаў, там канём быў на нашых калядах, там вельмі цікава было, прычым файным канём. Але я думаю, што будуць вельмі праблемы і што мне не ўдасца заўсёды быць па-беларуску. Але ведаеш, вось ужо прайшло колькі паўгады, ніякіх праблем няма, і я зразумеў, што адбылася вельмі файная і крутая рэч, што калі раней я размаўляў дома па-расейску, у мяне дэфолтнай была якраз такі расейскай мовы. І я, калі з сябрамі там сустракаемся з беларусамі, я пачынаю размаўляць па-беларуску, гэта была факультатыўная мова. Пасля таго, як я дома пераключыўся на беларускую, і я вымушаны размаўляць з кімсьці па-расейску, са сябрамі там ці яшчэ што-небудзь, я разумею, што ўжо дэфолтная мне беларуская, мне ўжо няёмка размаўляць па-расейску. Мне не хочацца, ну, то есть я ўжо па аўтаматам ўжо размаўляю па-беларуску. І адчуваю, што нешта не тое, ну, то есть і думаю ўжо па-беларуску, і неяк, і інакш сябе адчуваю нават. Вось, таму да гэтага, канешне, трэба падрыхтавацца, і каб і вакол вас людзі былі, каторыя вас больш-менш прымаюць з гэтым вырашэннем. І ўнутры сябе мець такую лагоднасць да сябе, ведаеш, не такое, як гэта сказаць, пракурорскае ты павінен. То есть трэба з лагоднасцю да сябе ставіцца, дазваляць сабе нават рускія словы нейкія часам. Гэта нармалёва, гэта з часам прыйдзе, і... Але вось гэта такі цікавы досвід, што ўсе вас прымуць, калі вас любяць, то не саромецеся выбіраць сваю. Тое, што вам адпавядае, і тое, што вам кладзецца, і вам становіцца добренька. Вось мы учора трэніраваліся і казаць дзякуй. Вось, нават учора была, дарэчы, такая цікавая падзея. Я забірала сына з летніка, ён з тымі сябрамі ходзіць у летнік. І вось адзін з іх, я іх ведаю, я іх забіраю адтуль, і мы едзем есці марожанае, і тут адзін з іх, таксама аўстрыйцы, не ведаю толькі сваю нямецкую мову, адзін з іх спытаецца: «Слухайце, а як па-беларуску, па-вашаму, будзе, ну, як гэта, падзякуюць, калі ты дзякуеш, вось дзякуй», кажу, «ну вось дзякуй», і яны вось там у двух спрабавалі сказаць гэта дзякуй, і вось гэта дзык, гэта было дастаткова цяжка. Я напісала пра гэта ў Фейсбуку, і мне параілі казаць замест дзы, а казаць цы. І вось калі вымаўляеш як цы, таму што ў іх ёсць гук цы, то атрымліваецца гэта такое вось падобнае вельмі цяжка. Так, дзякуй, так. Таму вось такім чынам яшчэ і знаёмлю зусім малых, скажам так. Тое ж самае, я калі знайшоў, як правільна напісаць маё імя, ну, то есть мяне назвалі Сергей, ну, вось, мае бацькі, я ў пашпарце так напісана, Сергей. І калі гэта амерыканцы бачаць, Сярэй, то есть яны не могуць гэта вымавіць ніяк. І тут, дзякуючы знаёмому дызайнеру у Твітары, дзякую табе, Алесь, яшчэ раз, мы знайшлі, як правильна трэба напісаць Сяржук, ну, то есть, і згодна з правіламі, ну, то есть, трэба было просто пайсці і перакласці гэта правильна праз лацінізатар, і оно пішцца як Сіарзук і Зе з такой птушачкай. І вось я зразумеў, што калі вось ты правильна пішаш па-беларуску, то нават калі там не Зе з птушачкай, калі амерыканцы не разумеюць, што гэта Жэ, то яны кажуць Сіарзук, і мне гэта падабаецца нават больш, чым Сярэй. Ну, гэта лепей, гэта больш адмістровай. Сярзук нармалёва, можаце мне клікаць Сярзук, галоўнаю песню стаўце. Вось, я думаю, на заканчэнне я хацеў у цябе спытаць, якое твоё любімае слова беларускае? Ну, першае прыйшло, гэта пяшчота. Ну, гэта шмат каго. Смачна, ну, просто такое... Так, гэта так круто. Слова, это... Я себе персик не уявляю, который стекает, аж но смачно. Так, просто вы слышите, как тебе вкусно, а тут смачно, аж до
становится мокро в роте от того, что смачно. Так, так. Ну, вот это такие, напевно, основные два слова. Это пяшота и смачно. Смачная пяшота. Добре. Смачне пяшотне смачне. Пяшотний смак у роті від білоруської мови. Дякую тобі великі, Катерина. Я сподіваюся, що я коли вернуся, ми ще буде подобна розмова, або може за Леною ви стелефонуєтеся. Я думаю, нашим підписантам цікаві такі моменти. І дякую тобі ще раз за те, що ти робиш погляд і доносиш білоруську мову і свій досвід білоруської мови. Нашою мовою білорусам. Гэткім чынам і пераможам, яднаємося і цэнічы сваё і выбудовуючы свой стрыжень і падтрымліваючы стрыжні іншых беларусаў. Вось, я спадзяюся, такім чынам мы і даб'емся годнасці і крутасці. Дзякую табе яшчэ раз. Да сустрэчы. Дзякую табе. Так, жыве Беларусь. Вось. Жыве вечна. Мне гэта атрымалася крута. Я так само. Ну, пакуй. До побачення.